Вітаю, сябры! З 11 па 17 траўня адбудуцца выбары ў каардынацыйную раду Беларусі. Ведаеце, я шмат чуў крытыкі на адрас гэтага органа, і рэальнай улады ў яго няма, і там адна баўбатня, адні сваркі, і ўвогуле карысці нейкай ад існавання гэтага органу няма. Але паглядзеўшы на становішча ў беларускай міграцыі і на беларускую палітычную сітуацыю ў цэлым, я прыйшоў да высновы, што галасаваць на выбарах у КР абавязкова трэба. І зараз я вам скажу чаму. Па-першае, мы забываемся часта глядзець на сваё палітычнае становішча, вось на выгнанне і на рэпрэсіі у глобальным гістарычным кантэксце. А ведаеце, што я вам скажу? Шмат ёсць дыаспор па свеце, якія збеглі са сваіх аўтарытарных краінаў. Гэта і Венесуэла, і Куба, і Расія, канешне, ось якая зусім пад бокам. Аднак ніводнай з гэтых краінаў няма да такой ступені арганізаванага прадстаўнічага органу, як ёсць у нас, у беларусаў. То бок, асабліва Расія, которую мы паглядзім, там 140 мільёнаў чалавек, у 14 разоў больш, чым Беларусі, і яны не здолелі у эміграцыі сфарміраваць да такой жа ступені суб'ектны орган палітычны, які клікалі б у розныя краіны Еўропы, які прымаў бы удзел у паседжаннях еўрапейскіх законатворчых структураў, які быў бы досыць легітымны на еўрапейскай арэне. Гэта ў іх не атрымалася, а ў нас атрымалася. І я лічу, што калі ў нас штосьці ёсць у беларусаў, як у нацыі, трэба гэта берагчы, не адкідваць, а па мажлівасці карыстаць. Па-другое, мы часта забываемся, што апошнія выбары дэмакратычныя, дзе ў беларусаў было рэальна волевыяўлення, дзе галасы іх не лічыліся, былі ў 1994 годзе. Атрымоўваецца, што каардынацыйная рада – гэта першы орган, лічы за 30 год, з моманту першага галасавання ў КР, першы орган, у якім беларусы рэальна могуць прадстаўляць свае інтарэсы. Так, хай у выніку шэрагу аб'ектыўных прычынаў колькасць гэтых беларусаў абмежаваная, сціслая, хай это на апошніх выбарах было там усяго 6,5 тысяч. Аднак жа ўсё роўна гэта рэальная мажлівасць упершыню за 30 год. І гэтую мажлівасць, мне падаецца, грэх губляць. І, канешне, я прызнаю, што ў каардынацыйнай рады не такія вялікія паўнамоцтвы, таго ж, як у Лукашэнкі, не можа з ім спрачацца па аб'ёму ўлады. Аднак, калі мы хочам, каб яна ў будучыні стала нечым большым, то мы абавязаныя гэты орган падтрымаць ужо зараз. Па-трэцяе, ведаеце, нам зараз падаецца, што становішча палітычнае ў нас, у Беларусі і ў міграцыі такое сціслае, тупіковае, балота, карацей, нічога не адбываецца, вся палітычнае жыццё вельмі абмежаванае, заціснутае між рэпрэсіямі з аднаго боку і эмігранцкай бурбалкай з іншага, і атрымоўваецца, што няма куды рухацца, няма куды развівацца. Але ведаеце, такое ж становішча, яно можа змяніцца ў любую секунду. Мы не ведаем, што будзе заўтра. І перамены ў нашым становішчы звычайна так і прыходзяць у самую нечаканую хвіліну. І вось у гэтую хвіліну нам будзе крытычна неабходны рэпрэзентатыўны орган, які прадстаўляе інтарэсы хай не ўсіх беларусаў, там 9,5 мільёнаў, але хаця б палітычна актыўнай часткі, які быў бы рэальна прызнаны, ужо існуючы, у якім былі б адладжаныя механізмы дзеяння, адладжаныя кантакты з заходнімі палітыкамі. І гэта спатрэбіцца ў любой сітуацыі змены статуса кво. Будь тое транзіт улады, будь то, крый Божа, вайна, будь то нейкая рэвалюцыйная сітуацыя на тэрыторыі Беларусі. Заўсёды патрэбны будзе калектыўны орган, які ўключае розныя часткі беларускай грамадзянскай супольнасці, ахоплівае розныя меркаванні, і які мог бы казаць ад імя беларусаў. І, на жаль, ці на шчасце, але іншага такога органа калектыўнага, як каардынацыйная рада, больш няма. Канешне, Святлана Ціхановская, орган Святлана Ціхановская, таксама са сваёй базы легітымнасці. Аднак пераабраць яе пакуль мажлівасці няма, а пераабраць каардынацыйную раду мажлівасць ёсць. І гэта робіцца. Таму я лічу, што калі мы хочам, каб яно працавала, каб яно было функцыянальнае заўтра, калі ў гэтым будзе
максімальная патрэба. Нам трэба папрацаваць над гэтым зараз. Менавіта таму я, сябры, адмыслова прыдбаў сабе вось пашпарт Новай Беларусі, бо галасаванне адбываецца альбо па беларускім пашпарце, якога ў мяне не мае, у яго канфіскавалі пры перасячэнні мяжы, альбо па пашпарце Новай Беларусі. Таму менавіта я вас заклікаю усіх абавязкова взяць і прагаласаваць на платформе «Тры сланы» з 11 па 17 траўня. І ведаеце, хаця многія беларусы так скептычна ставяцца, махаюць рукой на гэтую каардынацыйную раду, аднак рэжым-то там не дурні сядзяць, яны цудоўна разумеюць небяспеку вось гэтай альтэрнатыўнай паралельнай улады, ось нават протаулады, нават хай яна не валодае рэальнымі рычагамі ўздзеяння, аднак сам факт, што ёсць нешта зарганізаванае, сістэмнае, да якое яшчэ і працуе, іх ужо прымушае вельмі моцна перажываць і напружвацца. І доказам таго, як моцна ўлада баіцца каардынацыйнай рады, офіса Святланы Ціханаўскай, усіх вось гэтых нашых паралельных палітычных структур, якраз і з'яўляецца іхнія сённяшнія паводзіны. Паглядзіце, у чальцоў каардынацыйнай рады адбываюцца ператрусы, вось якраз напярэдадні гэта ўсё было. Адбываюцца хакерскія атакі на платформу каардынацыйнай рады, абвесцілі все спісы каардынацыйнай рады экстрэмісцкімі фарміраваннямі. І, канешне, неспынна ідзе прапагандысцкая атака, паліванне брудам, дыскрэдытацыя гэтага органа. То бок гэта гаворыць аб тым, што яны ад яго адчуваюць сабе небяспеку. Ну, а прадстаўнікоў нашага беларускага рэжыму можна з чым заўгодна абвінавачыць, але толькі не ў адсутнасці інстынкта самазахавання. Вось там, дзе на небяспеку, там у іх чуйка спрацоўвае беспамылкова. Зноў жа, што да мяне, то я перад тым, як вырашыць, за каго я буду галасаваць, я зайшоў на гэты сайт каардынацыйнай рады, вывучыў праграмы ўсіх спісаў, і на сённяшні дзень мае сімпатыі вагаюцца між 3 спісамі. Першы гэта каманда Паўла Латушкі, рух за свабоду, другі гэта еўрапейскі выбар, і трэці гэта блок воля. Канешне, я прызнаю, што і ў іншых спісах ёсць годныя людзі, якія шмат зрабілі для Беларусі. Аднак, чаму менавіта 3 гэтыя спісы? Таму што у іх я заўважу максімальную канцэнтрацыю людзей, якія, па-першае, маюць палітычны досвед, якія маюць выразнае разуменне таго, што такое беларускі рэжым. У них няма ілюзій адносна таго, што мы зараз пачнем з рэжымам перамовы, і Лукашенко возьме і адыдзе ад улады, альбо ўчыніць нам лібералізацыю і нармалізацыю. І яны вось гэтую локшыну на вушы не вешаюць астатнім, не ездзяць па заходніх краінах і не гавораць, што трэба адмяніць санкцыі. Гэта людзі, вось той жа блок воля, якія ваяры, якія прайшлі праз вайну, і многія прайшлі праз рэпрэсіі, і яны цудоўна сабе разумеюць, што трэба рабіць. Той жа Павел Латушка зрабіў аграмадныя высілкі ў накірунку таго, каб ціснуць рэжым і менавіта на ягоныя балевыя кропкі. У тым жа еўрапейскім выбару ёсць людзі з каманды Святланы Ціханаўскай, якія выразна разумеюць, з кім яны маюць справу, яны разумеюць, што яны гавораць, навошта яны гавораць. І вось да людзей з гэтых 3 блокаў у мяне ёсць давер, што яны не зоймуць згодніцкую пазіцыю, што яны не здрадзяць, не пайдуць на нейкія цьмяныя з маральнага пункту гледжання кампрамісы са сваёй палітычнай пазіцыі. Яны разумеюць, што Лукашенко разумее толькі мову сілы. Таму вось гэтыя 3 спісы, каманда Паўла Латушкі, блок воля і еўрапейскі выбар, за іх я заклікаю галасаваць таксама і вас. Зрабіць гэта можна на платформе 3 сланы, спасылку вы пабачыце ў апісанні. Канешне, з тэрыторыі Беларусі ўваход толькі праз VPN. Яшчэ адзін вельмі важны момант, прагаласаваць можна, як я ўжо сказал, альбо па пашпарце Новай Беларусі, альбо па беларускім пашпарце. Канешне, у многіх людзей адразу ўзнікае з Беларусі, асабліва адразу ўзнікае пытанне, а ці не сольюцца мои дадзеныя кудысь і не прыйдуць, ці не прыйдуць за мной пасля гэтага карнікі. І тут, канешне, вам ніхто не можа, акрамя Господа Бога, даць 100% гарантыю, што ўсё будзе клас, але факт у тым, што колькі існуе каардынацыйная рада, яшчэ ніводнага зліву дадзеных адтуль не было. Таму я думаю, што рызыка гэтага, калі не нулявая, то яна імкнецца да нулю. Таму, сябры, заклікаю ўсіх яшчэ раз, падтрымайце беларускую палітычную супольнасць,
падтрымайце нашыя палітычныя структуры, якія ў сённяшнім нашым становішчы нам лепей мець, чым не мець. І калі мы ўсе будзем іх падтрымліваць, песціць, узмацняць сваім удзелам гэтыя структуры, то яны будуць жыць і Беларусь будзе жыць. Ну а калі мы будзем на іх забіваць, махаць рукою, ай, тое неэфектыўна, тое не працуе, там скандалы, там я не буду удзельнічаць, яшчэ нешта, то і нашыя палітычныя структуры тады таксама памруць. Як той казаў, для танга патрэбна двое. Але мы, канешне, гэтага ніколі не дапусцім, будзе жыць беларуская палітыка і будзе жыць Беларусь. Дзякуй вам за ўвагу, дарагія сябры. Паставьте лайк этому відэа, я вас вельмі прашу, таму што YouTube не вельмі любіць раскручваць беларускамоўнае відэа, і перашліце яго вашым сябрам толькі з выкананнем мераў перадасцярогі. Дзякуй вам яшчэ раз аграмадна за ўвагу. Всё будзе добра. Будзем разам.